Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем нашыя сумесныя стрымы Еўрарадыё і Е-прамовы. Экстранныя перамовы па сітуацыі ў Беларусі прызначылі кіраўнікі МЗС Еўрасаюза на 14 жніўня. Ну, зразумела, што абмяркоўвацца будзе апошнія падзеі ў Беларусі, вынікі выбараў, пратэсты і рэакцыя на іх праваахоўных органаў. Ці варта афіцыйнаму Мінску сур'ёзна ставіцца да гэтых перамоваў і што ад іх можна чакаць? Мы сёння абмяркуем з маім госцем у студыі, а гэта кіраўнік Савета па міжнародных адносінах «Мінскі дыялог» Яўген Прыгерман. Добрый дзень, Яўген. Добрый, калі яна добрый. Ну, хутчэй за ўсё зусім не. Добрая заўвага, канешне, калі яна добрая, але зусім не, я так разумею. Ўсё ж такі, наколькі вось гэта экстранная нарада па сітуацыі ў Беларусі, гэта нармальна, ненармальная, канешне, но але такая з'ява, якая ўжо была, то есть ці гэта упершыню такое робіцца? Ну, тут я не думаю, што важна ўпершыню ці не, але яна сама па сабе абсалютна надзвычайная, і яна як бы адбываецца ці адбудзецца за таксама надзвычайнай сітуацыі, якая склалася ў Беларусі, так што наўрад ці тут нават мае сэнс шукаць нейкія аналогіі з мінулага. Добра, наколькі я ведаю, ўсё ж такі гэта будзе не такая асабістая сустрэча кіраўнікоў, это будзе відэаканферэнцыя, і што чакаць? Вот, безумоўна, будзе абмяркоўвацца сітуацыя ў Беларусі, але наколькі востра можа стаяць пытанне? Вот вы сочыце за тым, што кажуць там міністры, што кажуць палітыкі, так бы мовіць, істэблішмент еўрапейскі, якія меркаванні там прэваліруюць? Ну, я думаю, што шмат хто з слухачоў і гледачоў Еўрарадыё таксама бачыць у навінах тыя дастаткова ўжо шматлікія заявы, якія ў апошнія дні былі, бадай што ад усіх кіруючых органаў і кіраўнікоў Еўразвязу, то бок Еўракамісіі і высокага прадстаўніка па знешняй палітыцы і палітыцы бяспекі, і ад шматлікіх еўрапарламентароў, і таксама, што самае галоўнае, ад прадстаўнікоў нацыянальных урадаў, і ад прэм'ер-міністраў, і ад міністраў замежных справаў. І зразумела, што усе заявы абсалютна негатыўныя, рэзкія, катэгарычныя. І, в прынцыпе, гэта таксама не з'яўляецца нейкай навінай, абсалютна чакана. Вось мы на мінулым тыдні абмяркоўвалі магчымасць там санкцый, іх мэтазгоднасць, і я ў тым ліку падкрэсліваў, што у прынцыпе Еўразвяз будзе прымаць рашэнне пра ўвядзенне ці не ўвядзенне санкцыяў не на падставе тых аргументаў, якія мы абмяркоўвалі тут у студыі з Артёмам Шайбанам, то бок наколькі сапраўды санкцыі могуць там дапамагаць паляпшаць сітуацыю з правамі чалавека ці наадварот, а са сваіх розных там разлікаў і разуменняў. І галоўнае з іх, в прынцыпе, гучыць увесь час вось ад усіх гэтых афіцыйных і неафіцыйных прадстаўнікоў. Яна заключаецца, што Еўразвяз не можа вось на такія падзеі не адрэагаваць. Так што, канешне, яшчэ мы паглядзім 14-га, якога кшталту рашэнні будуць, і ці гэтыя рашэнні будуць прыняты ўжо цяпер, ці яны як бы пачнуць з пэўных там заяваў і прапановаў. У тым ліку вось былі там нейкія прапановы пра пасярэдніцтва, якія гучалі цэлага шэрагу краіны, у тым ліку Еўразвязу. Ну, гэта мы паглядзім, але агулам, ну, канешне, ацэнкі будуць самыя негатыўныя. Ну, будуць ацэнкі негатыўныя. Скажуць, што вельмі дрэнна ў нас тут і выбары прайшлі, і жорсткая рэакцыя уладаў на мірныя акцыі пратэста. Але мы прывыклі даўно, што вот рэакцыя захаду гэта мы выказваем заклапочанасць, мы затурбаваныя і гэтак далей. Ну, фактычна гэтыя словы вось ужо прагучалі і ад тых людзей, пра якіх вы ўзгадывалі, вось і Майкл Пампео з США, і прадстаўнік Белага дома, тое ж самае, выказаны заклапочанасць. Ну, што нам і Беларусі ўвогуле, і Мінску афіцыйнаму ад гэтай выказалі і выказалі? Ну, з аднаго боку так, і я б нават падкрэсліў, што гэта вельмі важна разумець не толькі беларускаму раду, не столькі беларускаму раду, сколькі беларускаму грамадству, таму што увесь гэты час, 25 і 26 год, заўсёды была такі вялікі спадзеў на тое, што нейкія там заявы ці дзеянні з боку заходніх урадаў неяк дапамогуць, і я гляджу, што і цяпер вось літаральна на гэтых днях некалькі былых кандыдатаў таксама там вельмі
ці прэтэндэнтаў на кандыдатаў вельмі такія сардэчныя лісты пісалі розным кіраўнікам замежных урадаў, як бы кажучы, што вось вы можаце дапамагчы нам неяк тут дайсці да дэмакратыі ў Беларусі. Зразумела, што гэта ніякім чынам насамрэч на дэмакратыю не ўплывае, і толькі само беларускае грамадства можа гэтай дэмакратыі дасягнуць. Асобная размова, можа, мы яшчэ крышку гэта закранем сёння, якім чынам і ўсё такое. Але з іншага боку гэта велізарная праблема, таму што мы зноў ж такі стаім для таго моманту, калі магчымыя санкцыі, як мы абмяркоўвалі на мінулым тыдні, яшчэ раз магу паўтарыць гэты тэзіс, санкцыі, калі мы кіруемся і досведам, і фактамі, якія мы маем на працягу апошніх 20 гадоў ці нават больш. Санкцыі, яны ніякім чынам не дапамагаюць нам тут з дэмакратыяй і правам чалавека, яны нават не дапамагаюць вызваляць палізняволеных, пра што Артём Шайбан мінулым разам пытаўся нас пераканаць, але проста ў яго нават няма аргументу пераканаць, бо як бы можам згадаць, колькі сидзеў той же Статкевіч пасля ўвядзення санкцый, як бы усе іншыя аргументы адпадаюць. Вось, але яны маюць пры гэтым такія негатыўныя наступствы. Негатыўныя наступствы, па-першае, таму што яны даюць дадатковы аргумент тут унутры краіны тым, хто як бы з'яўляецца прыхільнікам вось гэтага падыходу, што ўсіх трэба закатаць у асфальт. І на вялікі жаль, скажам, у 2010 годзе мы гэта назіралі пасля санкцый на працягу пэўнага перыяду. І яшчэ вось у знешнепалітычным вымярэнні гэта, канешне, велізарны проста удар па магчымасцях краіны. І фактычна вось уся тая велізарная праца, якая насамрэч была зроблена на працягу апошніх 4-5 гадоў, якая пры ўсіх але і пры ўсіх абмежаваннях усё ж таки дазволіла пашырыць вось гэты прастору для манёўра знешнепалітычнай. У тым ліку гэта важна ў перамовах з Расіяй па паглыбленай інтэграцыі. Так вось, калі ўводзяцца санкцыі, там абрубаецца паўнавартасная камунікацыя на захадзе, то, канешне, гэта вялікая праблема нават для гэтых пытанняў. Сапраўды, я учора размаўляў з спецдакладчыкам па Беларусі ад ААН Анаіс Марын, якая выступае за тое, каб былі прызнаныя выбары нелегітымнымі, каб быў прызнаны нелегітымным па выніку і Александр Лукашенко. І, я кажу, а далей што? Яна кажа, трэба шукаць іншыя шляхі, весці дыялог, а з кім? І тут таксама ўзнікае пытанне, таму што пад гэтую нелегітымнасць фактычна трапляе, і, да прыкладу, кіраўнік МЗС Владимир Макей. Вот па яе словах можа такое здарыцца. І з кім тады весці нейкі дыялог? Вот нам з намі, з прыгерманам, таксама ж ужо былі такія падыходы, і пасля кожных выбараў, у прынцыпе, мы чуем гэты аргумент, што як бы ёсць разуменне таго, што не трэба абрубаць усе нейкія канцы, патрэбна з кімсьці весці дыялог, але давайте прызнаемся, што ўсе гэтыя размовы яны пад сабой ніякай глебы не маюць. Проста мы прызвычаіліся увогуле у Еўропе, у заходнім свеце да таго, што вось апошнія гадоў 30 пасля таго, як разбурыўся Савецкі Саюз, і вось гэта двухбаковы свет таксама сышоў у іншы свет, то дамінавала проста такое дастаткова канкрэтнае разуменне, што вось перамаглі вось гэтай каштоўнасці, і дамінавала тое, што навукоўцы скажам, называюць такая парадыгма ліберальнага інтэрнацыяналу, якая ў першую чаргу робіць акцэнт на правах чалавека. І вось гэтыя ўсе канцэпцыі, напрыклад, responsibility to protect, кажучы па-ангельску, то бок як бы адказнасць краінаў за тое, каб абараняць правы чалавека не толькі ў сваіх краінах, а недзе па-за межамі, яна стала дамінуючай. І гэта вельмі сур'ёзна трансфармавала міжнародныя адносіны і ў прыватнасці дыпламатыю. І людзі, як бы у тым ліку на ключавых нейкіх пазіцыях у міжнародных адносінах адвыклі ад таго, што дыпламатыя гэта ўсё ж такі звычайна не пра лёгкія опцыі і лёгкія рашэнні, а гэта пра якраз такі цяжкія рашэнні. Гэта звычайна пра тое, каб выбраць найгоршае з усім горшага, найлепшае з найгоршага, ці як можна гэта ўсё сказаць. Так што тут проста трэба гэта разумець і прызнаць. Я не ўпэўнены, што гэта адбудзецца, таму што ўсё ж такі
значэнне Беларусі для заходняга свету яно на вялікі жаль не такое, які магло б быць, хаця ўсе разумеюць там геапалітычную важнасць, асабліва важную ўсю сферу бяспекі, але ўсё роўна ёсць нейкае такое стаўленне да Беларусі, што яна так ці інакш будзе стабільная, тым больш што шмат хто з беларускіх аналітыкаў там пераконвае заходніх ці экспертаў ці дыпламатаў, што вось Лукашенко маўляў выстаяў у мінулым годзе у перамовах там з Расіяй і выстаяў таму, што для яго самая важная яго уласная ўлада, што зразумела мае пад сабой падставы, але просто гэта нейкі такі дзіцячы аргумент з таго пункту гледжання, што тое, што робіць кожны палітычны дзеяч, залежыць ад тых рэальных опцый, якія ў яго існуюць. І вось, і дарэчы, гэта вяртаючыся да папярэдняга нашага пытання, чаму гэта для нас праблема, вось гэтыя санкцыі, якія хутчэй за ўсё будуць. Таму што опцыі змяняюцца. І пры ўсёй любові там таго ж Александра Лукашэнкі да асабістай улады, якая ў яго з'яўляецца ў прынцыпе ідэнтычнай незалежнасці краіны, пры новых опцыях гэта змяняе абсалютна вось гэтае меню, з якога ён будзе абіраць гэтыя опцыі. І гэта вялікая небяспека. Два моманты, якія мне цікавыя. Першы, вот прагучала такое, што некаторыя і кандыдаты, і у прэзідэнты, ну, экс ужо кандыдаты, і так палітыкі ад людзей гучыць думка пра тое, што трэба ўводзіць санкцыі, каб вот нейкі пакараць улады за тое, што яны дзеюць, і каб дапамагчы з дэмакратызацыяй краіны. Вы выступаеце супраць такога падыхода. Ну, і гэта, в прынцыпе, да, один бок, што вот прадстаўнікі палітычнай, апазіцыйнай і грамадзянскай супольнасці выступаюць асобныя прадстаўнікі за ўвядзенне санкцый. Але ці не падаецца вам, што вот і шмат хто з экспертаў таксама звяртае ўвагу, што апошнім часам вельмі вялікую моц займелі у Беларусі сілавыя структуры, што яны сталі вельмі уплывовыя. І вам не падаецца, што, можа быць, і такія жорсткія дзеянні зараз іх, яны адмысловыя на тое, каб увялі гэтыя санкцыі, і каб тут у сілавікоў яшчэ больш было ўплыву і ўлады? Ну, я не думаю, што гэта як бы найпершая матывацыя. Як мы, зноў ж такі, вяртаючыся да дыскусіі на мінулым тыдні, у прынцыпе, пагадзіліся, што рацыянальнасць дзеяння ўлады вось у гэтых умовах, якія звязаныя з унутрапалітычнымі праблемамі і крызісамі, яны ніяк не ці як бы не ставіць знешнепалітычныя нейкія разлікі першаснымі. У лепшым выпадку гэта нейкія другасныя разлікі. Канешне, можа, і не трэба гэтага выключаць з той вельмі простай прычыны, што ў любой сістэме, асабліва ў аўтарытарнай, заўсёды ёсць вось гэтая як бы карпаратыўная барацьба паміж рознымі групамі ўплыву ці проста розным функцыяналам. Гэта звычайна звязана не з тым, што адзін там, скажем, больш ліберальны, а другі больш кансерватыўны, а проста, ну, калі ты міністр унутраных справаў, у цябе функцыянал адзін, калі ты міністр замежных спраў іншы, там міністр, я не ведаю, эканомікі, глава Нацбанку і гэтак далей. І гэта аб'ектыўна як бы задае нейкую матрыцу розных карпаратыўных інтарэсаў. І таму зразумела, што ёсць некаторыя крокі, якія людзі на вышэйшых дзяржаўных пасадах ці рашэнні робяць вось на гэтай падставе. Але яшчэ раз падкрэслю, так як гэта ўсё ж такі сістэма такая аўтарытарная, дзе адзін чалавек вырашае самыя важныя пытанні, то, канешне, у першую чаргу вось матывацыя іншая гуляе пра яго разуменне таго, якім чынам выключыць тыя рызыкі, якія ён лічыць найбольш як бы сур'ёзнымі для сваёй улады. Сергей Апон перакананы, што санкцый не будзе. Андрей Корзун піша, санкцыі трэба ўводзіць супраць прыкарытнікаў і іх сваякоў у Еўропе, а так чарговая балбатня. Ад вас прагучала такая фраза, што хутчэй за ўсё санкцыі будуць. Тым не менш, вы перакананыя, што і вопыт папярэдні паказвае, што санкцыі гэтыя ніякага станоўчага выніку мець не будуць, і дэмакратызацыі Беларусі яны не дапамогуць. І тут два нюансы. Першы. Ну, Еўропе ўсё адно трэба неяк адрэагаваць. Пра што я казаў. І як рэагаваць? Выказваннем чарговы раз заклапочанасці, а засмеюць і ў Беларусі, і там на захадзе. Так, цалкам згодна. Так я і кажу, што будуць прымацца гэтыя рашэнні пра санкцыі, хутчэй за ўсё, на падставе не тых разлікаў матывацый, пра якія мы размаўляем. Яны заўсёды кажуць, мы не можам не адрэагаваць, калі нешта такое адбываецца вось у нас у цэнтры Еўропы. Да? І памятаеце, звычайна была гэта размова пра тое, што, скажам,
Беларусь і Азербайджан уваходзяць у ўсходняе партнёрства, але як бы ну такія відавочныя двайныя стандарты да гэтых краінаў. Яны заўсёды ў ЕС адказвалі, што ну таму што гэта ж як бы вось у нас тут у Еўропе, а Азербайджан недзе там далёка. Так што так яны мусяць адрэагаваць, і тым больш што вось як Зміцер зараз і падкрэсліў, што ну вось калі гэта толькі абмяжоўваецца нейкімі заявамі, то ўсе канешне ж будуць казаць, ай вы там слабакі нейкія, так? І гэта таксама падштурхоўвае еўрапейскі звяз вось на тыя рашэнні, якія по выніку будуць контрпрадуктыўнымі і для ЕС, і для стану правоў чалавека і дэмакратыі ў Беларусі. Але, зноў ж такі, проста зусім іншая логіка. Гэта палітыка, і тут трэба разумець, што тут не маці Тэрэзы паўсюль працуюць, а канкрэтныя палітыкі з канкрэтнымі інтарэсамі. І яны, у першую чаргу, адказныя перад сваімі грамадствамі, а ў іх грамадствах таксама ж вельмі простая зараз як бы патрэбу, у тым ліку за кошт вось беларускай дыяспары, якая гэтым разам ну, вельмі так актывізавалася, патрэба на санкцыі. І гэтыя людзі, гэтак жа як і большая частка беларускага грамадства, цяпер заходзяць таксама з вельмі простага эмацыйнага імпульсу, яго таксама вельмі проста зразумець, калі яны бачаць, што такой узровень жорсткасці ў краіне і нічога фактычна з гэтым немагчыма зрабіць, калі ну, ты просто можаш адхваціць цяпер ужо, калі ты не ў тым месцы, не ў той час ідзеш, так, і ніхто не будзе разбірацца, што як бы ты ўдзельнічаў там у нейкіх акцыях ці не ўдзельнічаў, ну зразумела, што людзі яны ускіпаюць, і адзінае, пра што яны могуць думаць, так, давайце санкцыі, таму што ж там не ўсе займаюцца нейкімі акадэмічнымі даследаваннямі, чытаюць акадэмічныя артыкулы, якія просто па палічках раскладваюць, што санкцыі контрпрадуктыўныя. А людзі вось дзейнічаюць на такім вельмі простым эмацыйным фоне, і я кажу, да гэтага не можа быць ніякіх прэтэнзій, просто што я лічу патрэбным тлумачыць, што насамрэч трэба узняцца просто для як бы інтарэсаў краіны і паглядзець, да чаго гэта насамрэч вядзе. Татьяна Свободная пытается, чаму Еўросаюзу не прызнаць вынікі выбараў. Ну вось Татьяна, відаць, прызнала, а Еўросаюзу чаму не прызнаць? Ну, таму што яны падкрэсліваюць, што яны ні ў чым не адпавядалі як бы тым стандартам, якія Еўразвяз лічыць патрэбнымі для выбараў. Тым больш, што у выніку ж тут не было місіі БДІП, БСЕ. Як бы, ну, ось, яны кіруюцца такімі развагамі простымі. Да, гэта ўсё зразумела, і Татьяна рае вам паслухаць учорашнюю маю размову са спецдакладчыкам ААН па Беларусі. Там усё патлумачана, іх пазіцыя, чаму яны не могуць прызнаць гэтыя вынікі. Яўген, пытанне ўсё ж такі вот якое варта абмеркаваць пра тое, што вот не дасягне Беларусь, беларускае грамадства, беларуская дзяржава дэмакратызацыі пры дапамозе там заходніх санкцый. А якім чынам дасягне? Вось гледзячы асабліва на сённяшнія апошнія падзеі. І галасавалі, і прыйшлі масава на ўчасткі галасаваць, і спрабавалі пракантраляваць падлік галасоў, і выйшлі на мірную акцыю пратэста, не будзем казаць там пра учорашні, заўчорашні дзень, але 9 числа людзі выйшлі на мірную акцыю, не ішлі штурмаваць дом ураду, нідзе нічога, вот гулялі по праспекту. І вот якім чынам? Я не ведаю, якім чынам, але я ведаю, і ведаў, пачынаючы як мінімум з красавіка, і вось давайте вернемся до таго майго артыкула, пераключымся крышачку на тэме, да? Я спадзяюся, што цяпер і нашым слухачам-гледачам, і табе, Зміцер, крыху больш зразумела, што я меў на ўвазе ў тым артыкуле. Як бы пра якія наступствы я там пісаў, пры тым, што спадарства, разумееце, гэта яшчэ не самыя патэнцыйныя як бы горшыя наступствы. Мы тут можам да такога зараз дакаціцца, што ну просто ўжо жахліва. Тое, што адбываецца, абсалютна жахліва, а тое, што можа адбыцца, ну просто я нават не хочу пра гэта думаць. І у мяне няма адказу, якім чынам мы можам дасягнуць дэмакрат, тым больш, што вось, каб прапісаць нейкі рэцэпт, да яшчэ і прапісаць як там бізнес-план выканання гэтага рэцэпту. У мяне просто ёсць вельмі канкрэтнае і добрае разуменне, і я думаю, што у большасці людзей яно мусіць быць, асабліва цяпер, што электаральным чынам гэтага зрабіць было немагчыма. Гэта разуменне мусіла быць, таму што гэта дзяржава ніколі не хавала, што яна аўтарытарная. Яна заўсёды казала, што мы будзем як бы адстойваць сябе да канца. І Лукашенко гэта на працягу апошніх там месяцаў паўтараў колькі разоў. І зразумела, што першая рэакцыя людзей, у тым ліку там палітычных дзеячоў, гэта ну як бы узбуджэнне на гэты конт, да?
І ў гэтым плане у мяне няма, і тады не было ў красавіку, і цяпер няма ніякіх прэтэнзій да простых людзей, якія, зноў ж такі, яны проста бачуць гэтую татальную несправядлівасць, якая асабліва сёння творыцца, адбываецца на вуліцах, і яны рэагуюць вельмі проста. І па законе, як там кажуць, на каждую силу есть противосила, на каждое действие противодействие, так? І, дарэчы, гэта вельмі важная рэч, якую ўлады мусяць таксама трымаць у галаве і пра якую думаць. Але ў мяне ёсць прэтэнзія, як я і казаў з самага пачатку, да тых людзей, якія, ну, прынамсі, прэтэндуюць на тое, каб быць элітамі з абодвух бакоў. В прынцыпе, наша праблема, вось яна зараз стала якраз такі максімальна як бы відавочнай, гэта тое, што ў краіне адсутнічае нацыянальная эліта. То бок адсутнічае праслойка людзей, які могуць не толькі прадстаўляць і разумець свае там нейкія інтарэсы сваіх сацыяльных групаў, але суадносіць іх з інтарэсамі іншых сацыяльных групаў і з нацыянальным інтарэсам краіны. Вось гэта трагедыя для Беларусі. І я лічу, што ўсе змены, які патэнцыйна маглі б тут адбывацца, яны могуць вось прахадзіць толькі праз гэта. Нам патрэбныя тыя лідеры, і, дарэчы, вось гэта час лідараў. Усе гэтыя размовы дзіцячыя пра тое, што мы там жывем у нейкім новым свеце, дзе не патрэбныя лідары, дзе каардынацыя, яны, вось мы бачым, да чаго яны вядуць. Яны вядуць да такой жорсткасці, яны вядуць ужо да ахвяраў. Таму гэта час лідараў, якія мусяць і могуць ад імя як бы грамадства зразумець тыя праблемы, якія ў нас ёсць, і нягледзячы на тое, што канфлікт ужо падышоў да такой рысы, дзе можна хутка будзе, на вялікі жаль, казаць пра нейкую гібрыдную грамадзянскую вайну, але ўсё роўна трэба, гэта яшчэ не самае горшае, што можа быць. І вось трэба гэтым лідарам шукаць магчымасці першай дзеля таго, каб проста спыніць гэта ўсё, спыніць гэту жорсткасць і гвалт, і пачаць думаць пра то, якім чынам рухацца ў нейкі бок. Тая ідэя з канстытуцыйнай рэформы, пра якую казаў Лукашенко апошнія гады, яна абсалютна нармальна ўпісваецца ў усе гэтыя тэмы. Але яна, канешне, не можа рэалізавацца і не можа прынесці дзяржаве нічога добрага, калі яна будзе адбывацца на фоне паглыблення вось гэтага ўнутрыграмадскага канфлікту, тым больш, што калі ён дасягае вось такой напружанасці. Женев'ева, Крышнева спрабуе здзекліва пісаць, але, відаць, дрэнна атрымліваецца. Еўрарадыё, якая жаласць, цитую, «Ведь скучно же, блин, а я надеялась, что тут у нас будет интересно, как на Украине, палить огнем друг друга будем, типа мало мочить, стрелять, бомбануть бы усих». Женевьева, не пишите бздуры и глупства. Возьмите голову у руки и подумайте, что вы пишете, и послухайте, про что мы говорим. Мы говорим про то, як гэта ўсё по магчымасці спыніць и не развивать, и по магчымасці ўсё ж таки демократизовать нашу краіну, знайсці выйсце. Ну, хай яна жыве сама з гэтым. Іншае пытанне, вось пытаецца Дон Педро, чаму Еўросаюз не можа прызнаць Ціхановскую прэзідэнтам. Ну, Евген, я думаю, вы бачылі, што ўжо тут з'явіліся такія звароты людзей, якія вось пішуць, як звяртаюцца да Ціхановскай, звяртаючы да вас, прэзідэнт Беларусі. Ну і размовы ідуць пра тое, што насамрэч яна выйграла гэтыя выбары. А вось, ну, прызнае Еўросаюз, ну, па-першае, ці можа ён гэта зрабіць, а па-другое, што гэта дасць? Ну, той момант, калі Ціхановская пачне кантраляваць сітуацыю ў Беларусі, яе прызнаюць. Да таго моманту, пакуль Александр Лукашенко кантралюе тут усю сітуацыю, зразумела, што ніхто не будзе прызнаваць, таму што, яшчэ раз падкрэсліваю, Еўразвяз агулам і кожная дзяржава Еўразвязу паасобку прымае рашэнні, сыходзячы са сваіх інтарэсаў. І зразумела, што галоўны інтарэс, каб тут на Беларусі была максімальная стабільнасць. Зразумела, што цяпер яна у палітычным сэнсе ўнутры падарваная, але пры жаданні яе дастаткова хутка можна вярнуць у нармальнае становішча. Але я нават кажу пра стабільнасць больш такую шырокую. Уявіце сабе, што тут можа якім чынам можа адрэагаваць дзеючы ўрад, калі, напрыклад, пачынаюцца прызнанні нейкіх людзей, якія не кантралююць сітуацыю прэзідэнтам. Ну, гэта проста немагчыма.
Вельмі складаны нік, не буду спрабаваць прачытаць, каб не памыліцца. Якую канстытуцыйную рэформу можа прапанаваць Лукашенко, калі толькі транзіт улады сваім сваякам альбо наменклатуры? Ну, сапраўды, мы ж не ведаем, якая можа быць, якія змены ў канстытуцыю будуць унесеныя ці прапануюцца ўнесеныя. Все это робіцца ў сакрэце, і таму ці можна спадзявацца, што гэта канстытуцыйная рэформа, на якую спадзяецца, пра якую пастаянна кажа той же самы Олег Гайдукевич, што яна прынясе нейкія сапраўды станоўчыя змены. Тут же пытанне не ў тым, спадзявацца ці не. Я кажу ж не проста пра тое, што трэба сказаць: окей, Александр Егорович, вы нам абяцаеце канстытуцыйную рэформу, мы тады пасядзім, пачакаем. Сітуацыя якасна змянілася ў грамадстве. Гэта відавочна абсалютна цяпер ужо для ўсіх. І гэта значыць, што любая канстытуцыйная рэформа, якая будзе не прадугледжваць, не прадугледжваць, а не адпавядаць гэтай новай рэчаіснасці, яна ніякім чынам не будзе весці нас да вырашэння гэтага унутрапалітычнага канфлікту. І гэта значыць, што Александр Лукашенко таксама не зможа праз гэтай патэнцыйныя крокі вырашыць гэтую праблему, у якой, я ўпэўнены, ён далёка не ў меншай ступені, чым усе мы, зацікаўлены. І таму, што ён застаецца кіраўніком краіны і не хоча, каб тут кожны дзень жыць і не ведаць, ці там будзе нейкія падзеі, дзе патрэбіцца тысячы амапаўцаў пасылаць, не трэба. І яшчэ больш з-за таго, што ён же шмат разоў казаў, што хоча ўвайсці ў гісторыю як першы і не апошні прэзідэнт Беларусі. І вось гэта насамрэч сёння прынцыповы момант ісціны, калі хочаце. Так што тут пытанне не ў тым, каб сядзець і чакаць, а ў тым, каб знайсці магчымасць бесканфрантацыйна адысці ад гэтага гвалту, пачаць нейкія перамовы, хай нават і не ў фармаце, як камусьці там бачыцца, што вось памятаюць усе, які круглы стол был у Польшы, давайте нешта такое рабіць. Не трэба жыць ніякімі ні ілюзіямі, ні паралелямі. Трэба проста абсалютна рэалістычна, прагматычна, палітычна і з лідарскага такога падыходу зразумець, што магчыма, выказаць нейкія базавыя свае пазіцыі, якія таксама не так, што ведаеце, мы можам весці там перамовы толькі пра тое, што Александр Лукашенко сыходзіць. Ну так ён вам зараз працягвае паказваць, як он збіраецца сыходзіць. Так што гэтым займацца не трэба. Проста вызначыцца з агульнанацыянальным базавым нейкім інтарэсам і потым ужо у нармальным нейкім па магчымасці канструктыўным русле пераходзіць да размову пра гэтую канстытуцыйную рэформу. Вельмі цяжка, я разумею. І нам тут сядзець, размаўляць бла-бла-бла, дастаткова лёгка. На практыцы гэта рэалізаваць цяпер ужо таксама вельмі цяжка. Але ёсць такія магчымасці. Я проста яшчэ раз скажу, што палітыка гэта, ведаеце, там не ў краму схадзіць, і вось у меня ёсць грошы, як некаторыя кажуць, я там плачу падаткі, я патрабую. Это у краме можна там заплаціць грошы і патрабаваць чагосьці. Палітыка, асабліва ў аўтарытарнай краіне, гэта нешта іншае. І проста трэба гэта прызнаць і адпаведнасці з гэтым дзейнічаць і таму, што гэта наша краіна, і таму, што мы не хочам, каб на вуліцы адзін аднаго лупасілі і цяпер ужо і мелі ў выніку ахвяры. Евген, на завяршэнне два моманты, якія яшчэ не абмеркавалі. Першы, ўсё ж такі добры план, добрая прапанова пра тое ж самае, што трэба з-пад дубіна камапа выходзіць і спрабаваць нейкім чынам зладзіць перамовы, дамоўленасці, і ўсё гэта такое гаварыў і Мацкевіч вось у нас у эфіры гадзіну таму. Але механізмы, вось вы казалі пра тое, што трэба вызначыцца з нацыянальнымі прыярытэтамі, трэба дамовіцца і гэтак. Хто будзе вызначаць, хто будзе дамаўляцца, хто будзе перамоўцам? Правильно, гэта вельмі правільнае пытанне, але мне яго ставілі ў тым ліку вось і тады, у красавіку. Я просто яшчэ раз хочу падкрэсліць. Нам спачатку трэба прызнаць праблему. Вось калі мы параўнаем тое, што мы чуем ад людзей, асабліва у, так бы мовіць, у колах апазіцыйных да Александра Лукашэнкі сёння і ў красавіку, то тады, калі я казаў, што, памятаеце, агульную вельмі абстрактную ідэю, што нам трэба неяк шукаць кропкі паразумення і дыялог, то мяне проста пасылалі там і называлі яшчэ наймітам рэжыму, таму што усе ж лічылі, што мы ж зараз, наш жа большасць мы зараз ім пакажам, асабліва пасля пандэміі, усе гэтых мемаў пра 3%. Сёння уже, конечно, разуменне не можа быць такім, таму што людзі бачаць просто тое, пра што я пісаў, што ёсць уже ахвяры просто, і ўжо немагчыма на вуліцу спакойна выйсці. Але нам трэба ўсё роўна прызнаць гэтую праблему. Я бачу, здаецца, тут на днях у вас таксама былі прадстаўнікі штаба
аб'яднанага, яны ж таксама кажуць, што мы гатовы ісці на перамовы толькі тады, калі гэта будуць перамовы пра адстаўку Александра Лукашэнкі. Ну гэта проста неадэкватнасць поўная. І гэта значыць, што людзі не прызнаюць праблему. Таму першае, давайте прызнаем, што праблема ёсць, а потым пачнем думаць, якім чынам нам рухацца да яе рашэння. І прызнаннем будзе тое, што проста мы спынім гэты гвалт. Зразумела, што цяпер галоўны актар тут гэта дзяржава. І калі мне таксама ўвесь час ставілі пытанне, а хто ж тут больш вінаваты? Гэта пытанне таксама, яно як бы ніякім чынам нам не дапамагае ісці наперад, таму што ў кожнага свой адказ, і гэта проста тупік, гэта зноў ж такі канфрантацыя. Але сёння зразумела, што ў тых умовах, якія ёсць, дзяржава мусіць спыніць такі ўзровень гвалту. Але зразумела, ну і на іншым баку, хаця там і сапраўды такога ж узроўня гвалту не было, але іншы бок аўтаматычна гвалт дзяржавы пачынае адказваць сваім гвалтам. І трэба ўстрымацца таго, каб пераходзіць тут да партызанскай вайны, а я ўжо бачу нейкія прыкметы, што і такое можа быць. Так што першае, давайте прызнаем, і нам, як я ўжо казаў, нам патрэбны лідары, якія думаюць менавіта вось пра гэтыя праблемы. І па крысе давайте ісці вось гэтым шляхам. Юрий Ліневіч вельмі настойліва пытаецца, хто фінансуе мінскі дыялог. Юрий, я не буду задаваць это пытанне зараз Евгену, тому што яно на дадзены момант не мае ніякага значэння да праблемы магчымых санкцый ЕС і захаду супраць Беларусі. Вам цікава, напішыце Евгену ці дзе-небудзь сустрэньце яго, ды запытайце у лоб, хай вам адкажа. Евген, мне больш цікава іншае. Як вы кажаце, што хутчэй за ўсё санкцыі ўвядуць. Вось ёсць санкцыі. Ёсць вось расколатае грамадства, яшчэ больш расколатае па іншых ужо расколінах, чым было раней. Калі раней гэта было нацыянальная самаідэнтыфікацыя, мова там і гэтак далей, зараз іншае. Зараз ужо і мова не галоўная для людзей, якія за перамены. І у гэтым грамадстве, пры гэтым расколе, пры можа быць нават пратэстах, якія будуць працягвацца. І вось такім усходнім суседам, якога мы маем. Якія пагрозы для Беларусі паўстаюць? Ну, зноў ж такі, такія же, пра якія мы шмат разоў тут казалі. І зразумейце мяне правільна, я не кажу, што сусед там... Расія, она такая, якая она ёсць. У мяне ёсць вельмі добры сябар, адзін з вядучых армянскіх экспертаў, Александр Искандарян. Ён увесь час удзельнічае ў нашых канферэнцыях тут. Ён увесь час таксама падкрэслівае у гэтых дыскусіях, што іншай Расіі у мяне для вас няма. Таму трэба зноў ж такі перастаць займацца вось гэтай фейсбучнай палітыкай, а проста, чаму я кажу, патрэбны лідары, у тым ліку і прафесіяналы вось у гэтых пытаннях. І гэта час вось для такога ўзроўню як бы працы. Трэба адысці ад усіх гэтых як бы навешванняў там адны дрэнныя, другія не, там Расія, агрэсары і гэтак далей. Расія такая, якая ёсць, і у тых умовах, у якіх ёсць Расія, яна, у мяне няма ніякіх сумневаў, будзе карыстацца з таго, што Беларусь будзе паслабляцца, таму што ў інтарэсах Расіі кантраляваць Беларусь, ну, вось, я, зноў ж такі, не ў тым плане нават, што сцяг сюды прынесці, а кантраляваць яе ў знешнепалітычнай арбіце. І калі апошнія гады ўсё так развівалася, што Александр Лукашенко той жа мог казаць, што не, нам нешта як бы непрымальна, таму што гэта супярэчыць нашым нацыянальным інтарэсам, то вось у гэтых новых умовах у яго магчымасці казаць не будзе менш. І вось у гэтым ёсць праблема. І зноў ж такі, там стаўленне да Расіі гэта ўвогуле асобнае пытанне. Проста ёсць канкрэтныя рызыкі, і нам трэба ў тым ліку для вось будучага гэтага дыялогу пра суверэнную краіну гэта спакойна разумець, без сялякіх тут зноў ж такі там эмацыйных штучак. На заканчэнне яшчэ раз скажу, што 14 жніўня прызначана экстранная нарада кіраўнікоў знешнепалітычных ведомстваў краінаў ЕС па пытанні Беларусі. Па меркаванню Евгена, верагодна, што ўсё ж такі можа не ўжо не 14-го, можа нават не за месяц, але санкцыі Еўрасаюз адносна Беларусі увядзе, але гэта не паспрыяе ні дэмакратызацыі Беларусі, ні развіццю грамадзянскай супольнасці, а толькі павялічыць рызыкі, у тым ліку рызыкі для незалежнасці і суверэнітэту нашай краіны. Што ж, будзем сачыць за падзеямі. Евген Прейгерман, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.